Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос, наши глыбока паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Сёння Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Гэта, наколькі я памятаю, першы выпуск Кодексу ў Вялікім посце. У Вялікім посце, так. Выглядае, што так. Выглядае так, што так. Хвала Христу, шчыра ўсіх вітаю. Жадаю добрага перажывання гэтага святога часу. Дай Божа ўсім нам навяртання. Гэта так. Ну, нас глядзяць пераважна людзі ўжо навернутыя, але тут ніколі няма, што называецца, межаў святасці. Ну, дарога навяртання перад кожным вельмі вялікая. Поэтому... Так. Мы вырашылі, не тое, што мы вырашылі, проста шмат пытанняў было звязаны з такой штукай. У нас будзе такая інтэграцыя навін каталіцкага свету ў Беларусі з кананічным правам. Адбылося наступнае. Біскуп Віцебскі Олег Буткевіч выдаў адзін такі даволі цікавы дэкрэт. Асабіста я, як вернік, ацэньваю яго глыбока, станоўчы і вельмі ўсцешаны такім дэкрэтам. Это вельмі класна, што, на маю думку, што біскупам прымаюцца меры па, скажем так, пільнаванні ў хрыстычнай пабожнасці, па ўзмацненні сакральнасці. Вось, гэта вельмі добра, але не ўсе, на жаль, не ўсе ўспрынялі гэты дэкрэт пазітыўна. Вельмі многія людзі абурыліся гэтым дэкрэтам і сказалі, што біскуп Віцебскі перавышае свае паўнамоцтвы, скажем так, нібыта ён не мае на гэта права. Я коротка скажу змест дэкрэта, і потым мы будзем разбірацца з пункту гледжання касцёльнага права, юрыдычнага, бо наш канцлер у гэтым плане разбіраецца вельмі добра, як мала хто. Значыць, дэкрэт пастанавіў зрабіць наступныя рэчы. Камунію ўдзяляць толькі стоячы на каленях людзям. Маецца на ўвазе, што не ксёнд стаіць на каленях, але людзі, якія прымаюць святую камунію, стаяць на каленях. За выключэннем тых сітуацый, калі чалавек не можа рабіць гэта. Ну, гэта можа быць узрост, стан здароўя, нейкая іншая. Вялікі натоўп людзей, напрыклад, таксама можа быць. Так, там прапісана. Прапісана, так. Што ў вялікім натоўпе можна як бы і рабіць гэта стоячы. Ну, тут трэба сказаць, што з майго ўласнага досведу я бачыў і такую форму, і такую. Я бы не сказаў, што гэта вельмі моцна, скажем так. Ну, скажем так, калі ўзяць, напрыклад, нашу катэдру мінскую, вялікія святы, калі людзей сапраўды вельмі многа, то чыста тэарэтычна ўсім стаць на калені, калі людзі прымаюць святую камунію ўздоўж касцёла, то стаць на калені ўсім бывае вельмі цяжка, сапраўды. Тады ўжо камунію удзяляецца, як ёсць магчымасць. Таму тут якраз-то вельмі, мне здаецца, вельмі такія патрэбныя. Тут пытанне не ў часе, а ў прасторы, якой займае чалавек. Перадусім прасторы, так. Асабліва, калі камунія ўздзяляецца ўздоўж касцёла, не? Бо калі падыходзіць да алтара ці да балясак, чым біскуп Олег напісаў, это ўжо іншая справа. Зараз скажам пра баляскі. Ну, значыць, вось прымаць на каленях. Прычым трэба ўсведамляць, што зараз я пра гэта таксама задам пытанне, хаця яно такое больш літургічнае. У нас ёсць стандарт прыняцця камуніі, я маю на ўвазе не з пункту гледжання на каленях ці стоячы, бо ясная справа, што старая пабожная практыка, яна, канешне, захочвае прымаць толькі на каленях, і гэта лішылася, ў прынцыпе, нормай. Чаму пэўны момант людзі сталі ўставаць, тут цяжка сказаць, хай гэтым займаюцца гісторыкі, але у якім месцы? Бо ёсць такая сістэма прыняцця камуніі, калі людзі стаяць уздоўж лавак, ёсць, калі людзі ідуць да балясак, ну, ці калі балясак няма, яны становяцца на калені ўздоўж гэтага і прыступкі першая, якая прэсвітэрый, а прэсбітэрый, дакладней, у лацінскім прачытанні, аддзяляе ад зоны, дзе стаяць, скажем так, верныя, светскія. Ёсць нейкая такая практыка прадпісаная? Ну, практыка гаворыць о тым, што павінна быць працэсія. Это зноў-такі літургічнае права, то есть да святой камуніі ёсць працэсія, таму вельмі заахвочваецца ўсё ж такі. Это ўжо пасля другого Ватыканскага собора, да, Конституцыя літургіі сакрасантум консіліум, іншыя дакументы, я кажу, я зараз не скажу, бо я не літургіст, ўсё ж такі, але ў дакументах, напэўна, ёсць менавіта это слово працэсія. Працэсія светскіх? Так, светскіх, да, святой камуніі. То есть людзі ідуць да алтара прыняць цела Хрыста. Да, каб таксама разумееш, што не чарга, вялікая чарга. Чарга это там у магазине, может быть, за колбасой. Вось. Але тут ўсё ж такі ідзе працэсія да прыняцця святой камуніі. Бо
Я чытаў некалькі артыкулаў на гэту тэму, бо, на жаль, можа часта здарыцца так, што верны прыходзіць свой парафіяльны касцёл і за ўсё жыццё ні разу да алтара не падойдзе, бо ў яго месца пры астатняй лаўцы. Вось ксёндз ідзець, ён там камунію прымець, і вось кожную нядзельку прыходзіць і нават да алтара ні разу не падышоўшы. Не? То есть да святой камуніі ёсць працэсія. Вернікаў, поэтому гэта прапісана ў дакументах. Так, ну мне так асабіста, хаця глыбінна пытанне не даследаваў, гэта таксама падаецца больш пабожнай формай, чым стаяннем уздоўж касцёла. Хаця бываюць розныя сітуацыі зноў жа. Ёсць і традыцыя, і касцёл у гэтых дакументах, асабліва прыняцце святой камуніі, вельмі моцна ўціск робіць на традыцыю. То есть там, дзе ёсць традыцыя прымаць, там, напрыклад, уздоўж касцёла, ці стаяць на каленях, напрыклад, яшчэ нейкі даўжэйшы час, чым это прадпісваў Водзін да імшала на святой мшы, напрыклад, ад святы аж да ойча наш, калі такая традыцыя ёсць, ёй трэба захаваць. У нас на парафіі ёсць такая традыцыя, я заўважыў. Стаяць амаль весь канон. Так, некаторыя людзі стаяць, так, цікава. Окей, але вернемся да Олега Буткевіча. Значыць, на каленях гэта адна справа, але яшчэ ў дэкрэце, што было прадпісана, каб былі пастаўленыя так званыя баляскі. Яны жа балясіны, яны жа элементы балюстрады, яны жа проста балюстрада. Я чаму так прагаворваю шмат сінонімаў, таму што з дэкрэта не зусім ясна, што яго эксцэленцыя меў на ўвазе. Значыць, ён там так цікава прапісаў, што павінна быць пастаўлена прынамсі некалькі, і тое, што не на ўсю шырыню прэсвітэрыя, тут, можа быць, нас слухае хтосьці з віцебскай дыяцэзіі, ці сам яго эксцэленцыя, там я не да канца зразумеў, што ён меў на ўвазе. Ён напісаў, што не абавязкова рабіць гэта на ўсю шырыню прэсвітэрыя, але там такая форма ўжыта, нібыта не рабіце гэта на ўсю шырыню прэсвітэрыя гэтымі баляскамі. Напэўна, я, канешне, з кензабіскуп не размаўляў на эту тэму, але, напэўна, трэба ведаць, што і разумець, што ў кожнага касцёла свая архітэктура. І, напрыклад, часта ў новапабудаваных касцёлах, чыста фізічна і нават з пункту гледжання звычайнай эстэтыкі, калі цяпер у тое, што пабудавана, проста впакаваць это, перапрашаю слово, баляскі, да, то есть і на ўсю шырыню касцёла это будзе выглядаць па меншай меры, непрыгожа. Вось, поэтому часамі дзесьці, напэўна, можа быць некалькі. Я чаму кажу, у шмат якіх новых касцёлах у Польшчы, у Італіі бачна, сапраўды тыя баляскі стаяць, груба кажучы, як такія вялікія кленчнікі, там, дзе можа 5-6 чалавек, і там іх некалькі на шырыню прэсбітэрыі, напрыклад. То есть залежнасць ад архітэктуры, я думаю, што ксёндз біскуп гэта меў на ўвазе, што, бо ёсць таксама у віцебскай дыяцэзіі касцёлы старыя, дзе гэтая балюстрада ёсць. Праблемы. Ёсць новыя касцёлы, віцебская дыяцэзія, не толькі віцебская, у многіх наших, скажем, ва ўсіх нашых дыяцэзіях. Проста ён мае ўладу толькі ў віцебскай. Так. Вось, і ёсць розныя касцёлы, ёсць розная архітэктура, поэтому, мне здаецца, якраз на гэтым, я не думаю, што это ж такая рэч, на якую трэба ж так. Цяпер ясна, што ён... І там гэта напраму не гаворыцца, але, наколькі я разумею, логіка яго эксцэленцыі была такая, што людзі павінны па старой пабожнай нашай святой традыцыі падыходзіць да гэтых балюстрад, кленчыць перад імі, як гэта прынята, і прымаць камунію там. Гэта для гэтага найперш робіцца. А таксама, каб зрабіць такі архітэктурны элемент, які аддзяляе прэсбітэрый ад, скажем так, ад вернікаў свецкіх. Вось. І тут, в прынцыпе, наколькі я памятаю, гэта было ўсё хіба што, так? Так, основныя моменты. Што датычылі апладысментаў. Так, канешне, як мы забыліся пра гэта. Но гэта проста настолькі відавочна, што часта падаецца дзіўным тое, што гэта прапісваецца, бо ясная справа, што мы там не робім апладысменты ў касцёле, бо мы не на партсабранні, прабачце, так і не на іншых такіх вялікіх палітычных мерапрыемствах, і гэта не забаўляльнае мерапрыемства. Асабліва, канешне, дзіўным выглядае такая практыка, калі проста падчас нейкіх літургічных дзей, падчас гаміліі гэта адбываецца, бо яшчэ калі кагосьці там віншуюць пасля імшы, то чалавечым розумам гэта зразумець можна, хаця зноў-такі прарываецца, што называецца гэта атмасфера сакрума чалавечымі апладысментамі, то не ведаю, у нас проста ў Беларусі не надта распаўсюджаная практыка. Прынамсі, я так не магу прыгадаць сходу практыка гэтых парафіяльных дамоў, дзе адбываюцца катэхезы, дзе адбываюцца сустрэчы. У нас все жыццё все-таки больш-менш круціцца вакол самога... больш-менш часцей за ўсё так. Самой святыні.
Так, ну это таксама пытанне много праблем, много тут залежыць зноў-такі ад парафіі, залежыць ад сітуацыі, залежыць. Нават цяпер ведаю, што ў некаторых касцёлах, напрыклад, усе, мы кажам пра віншаванне, да, там пробашчы, вікарышчы, кагосьці віншуюць там з днём нараджэння, з авінай святарства, гэта робіцца пасля благаслаўлення. Да, то есть, ну, может, там один человек от парафии скажет, там цукерки с кветками подарить, все остальные благословления, сестры идут за крысту, литургия заканчивается, и после уже, ну, як няма іншага месца ў касцёле можна павячэраць. Ну так, але лепей, конечно, не рабіць гэта ў касцёле, калі ёсць іншае месца. Ну, але няма, ну то. Не, ну то ясная справа. Вось, ну такія цікавыя нормы. Дарэчы, наконт балюстрад гэтых, тэарэтычна ж новыя касцёлы, новапабудаваныя, калі гэта праекты польскія там ці беларускія ці якісьці яшчэ, тэарэтычна ж можна знайсці архітэктара і скантактавацца з ім. Я думаю, што праблем уже это не павінна быць. Ну, так сказаць, паважаны, вось хочам зрабіць такі унёсачак, вось вам, калі ласка, пару там сотен баксаў, ці колькі гэта каштуе, намалюйце нам прыгожыя балюстрады. Ну, я кажу аб тым, што тэарэтычна дэкрэт можна выканаць нават у тых касцёлах, дзе архітэктура не была запланавана, і архітэктар, калі ён жывы, можа што-небудзь такое прыдумаць, каб яно прыгожа выглядала. Таксама, я так разумею, там, дзе гэта ўсё ж такі немагчыма, па нейкіх прычынах, не магу уявіць, але там такая архітэктура, напрыклад, што ну ніяк там людзі не хочуць у балюстрады ставіць, то можна ж проста выкарыстоўваць кленчнікі, як выходзіць з дэкрэта. Ну, дык і некаторыя людзі кажуць, што яго эксцэленцыя парушыў свае паўнамоцтвы, бо такое можа рабіць толькі канферэнцыя каталіцкіх біскупаў. І вось тут мы вяртаемся ўжо непасрэдна да кананічнага права. Гэта было такое больш інфармаванне людзей аб навінах нашай, скажем так, метраполі ў шырокім сэнсе. І тут такі нюанс. Значыць, па-першае, людзі часта спасылаюцца на рымскі мшал. А ў рымскім імшале ў водзінах прапісана наступнае. Я проста зараз зачытаю. Я спадзяюся, што гэта ўзята з рымскага імшала, ну, нібыта... Уводзіны павінны быць да трэцяга выдання, бо ў нас яны забавязваюць у Беларусі трэцяе выданне рымскага імшала. Выданне, шчыра вам скажу, не спраўджваў, але спадзяюся, што гэта яно. Калі не, пішыце. Вернікі прымаюць камунію укленчыўшы ці стоячы, як гэта пастановіць канферэнцыя біскупаў. Агульныя ўводзіны да рымскага імшала, нумар артыкул гэта, ну, нумар 160, звычайна проста нумар пішуць. 160. Вось, і нібыта кажуць, што сама гэта штука з рымскага імшала забараняе біскупу нейкія літургічныя змены ўносіць у свой дыяцэзіі. Але, калі мы адкрыем кодекс кананічнага права пра біскупаў дыяцэзіяльных, то там напісана, што яны маюць абсалютную паўнату заканадаўчай, судовай, выканаўчай і іншай улады ў сваёй дыяцэзіі, а таксама ёсць, ну, напрыклад, што мне прыгадваецца, інструкцыя кангрэгацыі, господи, як жа яна цяпер называецца, то, што на заре не называецца кангрэгацыя абрадаў, кангрэгацыя Божага культу і дысцыпліна сакраментаў. Так, значыць, дарэчы, вось прэфекта памянялі. Паглядзім, што будзе далей. Ну, гэта зноў жа да навін, не зусім наша тэма, так. Але кардынал Сара больш не прэфект. І, значыць, інструкцыя 2004 года «Редемптионис сакраментум» ёсць такая. Яна шмат прысвячае ролі біскупа, аб тым, што менавіта дыяцэзіяльны біскуп адказаны за літургіку ў сваёй дыяцэзіі, за пабожнасць, за ўсё такое. І пра гэта таксама кодекс гаворыць, пра гэта нельга забываць. А ёсць яшчэ кніга, ці кніга на аформленне, як жа называецца? Значыць, гэта, па-мойму, энцыкліка святога Яна Паўла II або Экклезія Еўхарыстыя. Так. Вось там вельмі шмат кажацца пра захаванне еўхарыстычнай пабожнасці, у тым ліку апісваюцца такія розныя злоўжыванні, якія часта, як сам Ян Павел II святы піша, выцякаюць з такіх, у прынцыпе, добрых па сваёй сутнасці памкненняў праз экуменічны такі дыялог зрабіць каталіцкую царкву прывабнай для кагосьці, але вельмі часта людзі ці спецыяльна, ці не спецыяльна скатваюцца ў злоўжыванне. І калі мы паглядзім кодекс наконт канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, там так цікава, ну, прынамсі, я скажу з таго, што я чытаў, там так цікава напісана, што нібыта ёсць сітуацыі, калі канферэнцыя каталіцкіх біскупаў можа прыняць такія рашэнні, які дыяцэзіяльны біскуп не можа не выканаць, але на тое павінен быць адмысловы папскі мандат. Таму давайце цяпер, калі ласка, вось з улікам усяго вышэйсказанага, прааналізуем нашу сітуацыю і разбярэмся, парушыў яго эксцэленцыя Олег Буткевіч кананічнае права і законы касцёла, ці не парушыў. Адразу ж кажу так, што мы заходзім
з таго, як яно прапісана ў дакументах, і мы не бярэм ніякія там сучасныя мадэлі там ультрасінадальнасці, якую, напрыклад, прапановваюць біскупы некаторых еўрапейскіх краін. У той жа момант мы не бярэм такія мадэлі дыктатуры біскупаў поўнай, калі проста вось ніхто мне не указ нават папа. Мы бярэм нармальную сітуацыю, якая прапісана вось дакументамі касцёла ў 2021 годзе. Ну, цяпер я замокну і буду слухаць. Ну, значыць, я таксама многа, скажем так, казаць не буду на гэту тэму, таму што, сапраўды, ў гэтыя дні шмат было і ў сацыяльных сетках інфармацыі, дыскусіі. Вось. Той хачу сказаць некалькі рэчаў. Той, хто вывучаў кананічнае права, добра ведаюць, што ў першай кнізе, пра якую мы не казалі, пастаянна її ўспамінаем. Мы, давайте так, калі ўсё будзе добра і Бог дасць, мы просто зробім разбор першай кнігі, бо, ну, праз нейкі час, бо далей столькі спасылак, што без гэтага ніяк. Ось. Першай кнігі ёсць канон нумар 10, які гаворыць аб тым, што толькі тыя дакументы з'яўляюцца несапраўднымі, тыя акты заканадаўчага, выканаўчага з'яўляюцца несапраўднымі, якія выдадзена там адпаведная ўлада, там, не ведаю, біскуп ці не біскуп, ці яшчэ хто, калі пра гэта яўна будзе сказана ў іншым дакуменце. То есть, я зараз просто не працытирую, не ведаю, што было гэта пытанне, поэтому я першую кнігу з сабой не браў, хіба што мне там зараз... Ну, але... Пакуль вы шукаеце, я задам удакладняючае пытанне. Груба кажучы, каб прызнаць нейкі дакумент несапраўдным, ён павінен быць асуджаны, а да таго моманту, пакуль ён не асуджаны, не адменены. Павінна быць, напрыклад, каб я на прыкладзе скажу, каб у гэтым дакуменце, які таксама уводзен да рымскага мшала, з'яўляецца таксама законным актам, там, калі было б напісана так, што вернікі прымаюць камунію альбо стоячы, альбо стаўшы на каленях, згодна з рашэннем канферэнцыі біскупаў. Усялякае іншае рашэнне біскупа з'яўляецца несапраўдным. Каб гэта было напісана, тады б яно было несапраўдным. Да, так, напрыклад, як для кананічнай формы заключэння сужэнства напісана «Для сапраўднасці заключэння сужэнства патрабуецца, каб яно было заключана ў прысутнасці пробашча альбо ардынарыя, або та-та-та-та-та». То есть напісана «Для сапраўднасці». Так, для таго, каб хтосьці быў павінен прызначаны пробаш, для сапраўднасці ён павінен мець пасведчанне прэзбітарату. То есть гэтыя нормы павінны быць у праве прапісаны. То есть калі хтосьці робіць інакш, яно будзе несапраўдна. Калі нічога не прапісана. Зробім рэмарку. Так. Я зараз зраблю такую здагадку, спадзяюся, яна праўдзівая, калі не папраўце мяне. Ёсць тэорыя, што канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі не прыняла ніякай пастановы спецыяльнай адносна таго, як прымаць святую камунію. Гэта праўда? Наколькі я ведаю, так. Я не бачу такой пастановы, скажем так, каб... Ёсць у канферэнцыі свой канцлер? Не, канцлер. Хто ў іх займаецца справаводствам? Генеральны секретарь. Генеральны секретарь. Вось, я гэта хто цяпер? Ксёндз біскуп Юзеф Станеўскі. Вось я не ведаю, ці калісьці было такое. Я не бачу, скажем, такога дакументу. Вось, поэтому, вяртаючыся далей, пасколькі рашэння канферэнцыі біскупаў няма, а кожны біскуп у сваёй дыцэзіі мае поўную ўладу, кожны біскуп у сваёй дыцэзіі, скажем так, адказвае за літургію, да? То есть біскуп можа, і тым больш, як вы ўжо вспомнілі канон 455 наконт папскага мандата, якога тут понятно, што ў гэтай сферы не было, поэтому ксёндз біскуп прымае рашэнне, якое прымае. Камусьці можа падабацца, камусьці не падабацца, вось, ну, але гэта ягонае права. Значыць, вердыкт. З пункту гледжання кананічнага права і таго, што мы з вами ведаем і бачым, вы дакладней ведаеце, рашэнне ксёндза біскупа Олега Буткевіча з'яўляецца сапраўдным і абавязковым для выканання. Так, на тэрыторыі віцебскай дыцэзіі. Понятно, то есть я не до конца разумею, адкуль столькі, скажем, шуміхі вакол гэтага дэкрэта, шчыра кажучы. Я таксама не разумею. Вось. Да, то есть, чтобы прыняць, понятно, што калі хтосьці падыдзе да святая, папросіць святую камунію стоячы, і думаю, што ксёндз не ўдзеліць. Я не думаю, што такіх жадаючых шмат. Так. У нас у сацыяльных сетках адзін каталіцкі актывіст праводзіў апытанне на гэты конт. Там прынялі ўдзел каля 300 чалавек, дык там штосьці больш за 80% прагаласавала за тое, што калі такі дэкрэт будзе, ну, падпарадкуюся і буду лічыць гэта добра. Да, в том-то вся и фишка. Поэтому я не бачу, что гэта по сутнасці, гэта не то, что, кажуть по-русски, ущемление прав кого-то. Ну, да, абсолютно нет. То есть просто ксёндз біскуп робіць такое, скажем, грубо кажучи, наводзіць парадак. Так. З прыняццем святой камуніі. Таксама
Бо падчас святой імшы, што яшчэ важна, это зноў-такі да літургікі звяртаемся, ну, бо нельга гэтыя справы раздзяляць. Падчас літургіі павінна быць адзінства знаку. Вось гэта важнейшае ад таго, як мы прымаем нават камунці, стоячы ці укленчушы на калені. Адзінства знаку на святой імшы, на літургіі. Да, то есть вось гэта што павінна быць. Поэтому калі, напрыклад, нават калі уся супольнасць прымае святую камунію стоячы, а хтосьці хоча, ну, не хачу дрэнна казаць, но паказаць ці больш па-божым, ці што, публічна пры ўсіх кленчыць, то гэта разрывае адзінства знаку. І больш нічого не паказвае. Понятно, может, человек это не свядом, поэтому я кажу, нікога не хочется не суджаць, нічога, але пра гэта трэба казаць. Але адмовіць нельга ў такой сітуацыі. Не, калі чалавек, бо наконт, калі чалавек мяне просіць аб сакраменце, і я не ведаю перашкода, што ў яго ёсць, я не магу яму адмовіць. Святар не можа адмовіць лень сакраменту, неважна кленчучы, ці стоячы, чи лежачы, чи яшчэ невядома як. Усякія сітуацыі бываюць у жыцці. Чалавек просіць аб сакраменце, і святар не мае права яго не ўдзяліць. Ну, конечно, калі ведаем, што права не забараняе, або штосьці такое. Не? Ну так, але тут для Беларусі сітуацыя, ну, зноў-такі, я лічу, не актуальная, таму што, ну, можна ўявіць такое дзесьці ў Германіі, дзе ўжо троху іншым шляхам пайшло літургічнае жыццё, сваім спецыфічным, тут многа казаць пра гэта не буду. Усе, хто ў тэме, ты разумеюць, пра што я кажу. Там гэта магло бы выклікаць такую рэакцыю. Але ў нас народная пабожнасць, як яе называюць беларуска-польска-літоўская гістарычная народная пабожнасць, яна, ў прынцыпе, яна захочвае да прыняцця на каленях, у нас гэта нормай было, ёсць і спадзяюся, будзе. Так, і таму, сапраўды, паўтаруч не да канца разумею, адкуль столькі. Цяпер яшчэ адно пытанне по гэтай сітуацыі. Мягка з яе перайдзем да пакаранняў, бо яно як развязана. Значыць, глядзіце, тут што вельмі цікава, так? Яго эксцэленцыя прымае такое рашэнне, і, у прынцыпе, калі б канферэнцыя ўсё ж такі пастанавіла, грубо кажучы, на сваім пасяджэнні, прымаць камунію толькі стоячы або лежачы. Так, то ці мог бы яго эксцэленцыя ўсё адно такі дэкрэт зрабіць? Таму што біскуп на сваёй дыцэзіі, ён свабодны. Ну, значыць, будзем казаць так. Вось я дзеля цікаўнасці гугліў, калі гэты мандат можа надавацца. Так? І тое, што я нагугліў, гэта былі войны ў Афрыцы. У Афрыцы, у цэнтральнай Афрыцы, там, дзе Руанда, Уганда, Танзанія, якая, ну, як там спачатку была Танганіка, якая распалася на ўсё гэта. Там падчас ваенных канфліктаў нібыта гістарычна там была адзіная канферэнцыя біскупаў, так, гістарычна. І нібыта яна і зараз ёсць. Я, ну, такі не аматар, трэба глядзець. Ёсць там цэнтральная афрыканская канферэнцыя. Угандыская дакладна асобная, гэта я гугляў, іншая не памятаю. Але, ну, ёсць такія рэгіёны, дзе адзіная канферэнцыя на шырокія рэгіёны. Вось на прыкладзе афрыканскіх войнаў былі нібыта сітуацыі гэтых папскіх мандатаў. Да, бо калі канфліктуюць народы, ну, біскупы і святары, яны, ну, таксама людзі, на жаль, і, ну, не на жаль, гэта добра, што яны людзі. Я маю на ўвазе, што схільныя да эмоцый, да грахоўнасці, каб яны не перасварыліся і не пачалося невядома што, то вось нібыта тады гэтыя мандаты ўдзяляюцца. А калі яшчэ можна явіць такую сітуацыю? Ну, бо што такое мандат? Вось так, калі па-простаму сказаць. У нармальнай сітуацыі у біскупа абсалютная манархія, калі так перавесці ў паліталагічную плоскасць. Ну, абсалютна монархія тут таксама абмежавана. Па-першае, яна абмежавана паўсюдным правам касцёла. Так. Па-другое, ну, па-першае, можа, Божым правам, скажам так, перад усім Божым правам абмежавана. Другое, паўсюдным правам касцёла. Біскуп не можа даць дэкрэты, распараджэння, любой акт заканадаўчай улады, ці выканаўчай, таксама судовай, якія б супярэчылі агульнаму праву. Агульнаму праву касцёла. Гэта само сабой. Ну, але гэта абмежаванне. Ну так. Гэта абмежаванне улады біскупа. І іншае абмежаванне, калі права паўсюднае таксама накладвае на кагосьці штосьці. Бо мы павінны памятаць, што сама канферэнцыя біскупаў, яна не мае наогул заканадаўчай улады. І вось тут вельмі важнае пытанне. У якой сітуацыі, груба кажучы, такая абмежаваная абсалютная манархія біскупа можа стаць нейкім калегіяльным сінадальным органам, рашэннем якога ўсе павінны быць падпарадкоўвацца. Ці гэта толькі ў марах у некаторых еўрапейскіх біскупах? Ну, не буду каментаваць гэта пытанне, адказваць на гэта пытанне, таму што гэта сапраўды будзе шмат мараў. Скажем, гэта значыць пакуль што шмат тэорыі. Гэта пакуль што тэорыя. Можа быць шмат тэорый. Ёсць кожная канкрэтная сітуацыя, вось, якую, скажем, узнікае пытанне,
і адразу пытанне кампетэнцыі, хто яго можа вырашыць, і так лепш рабіць. Ці это справа біскупа, ці это канферэнцыі, ці калі канферэнцыя дамовіцца аднагалосна, то на ўсю канферэнцыю гэтак далей, ці ёсць нейкі з папскім, ці трэба звяртацца ў апостальскую сталіцу, скажам так, каб яна дала мандат. Такое можа быць таксама такая сітуацыя. Але, грубо кажучы, з вашага адказу вынікае так, што вось зараз 23 лютага 2021 года ўсё працуе так, што мары некаторых людзей аб сінадальнасці не працуюць. І, у прынцыпе, агульная практыка такая, што біскуп мае абсалютную поўню ўлады, толькі калі апостальская сталіца не ўлезе ў гэта і не загадае яму штосьці зрабіць. Ну, у пэўным сэнсе так. З некаторым межаванні, якія таксама і кодекс на біскупа накладае. Трэба аб гэтым помніць, што то есть не до конца гэта абсалютна не ў тым разуменні, якім мы разумеем абсалютную ўладу біскупа. Не, ну ясная справа, але ну такога, што канферэнцыя штосьці загадала біскупу і ён пайшоў падпарадкаваўся, такога няма, пакуль папа не загадае яму падпарадкавацца. Большасці выпадкаў так. І гэта не будзе злачынствам з пункту гледжання біскупа. Не будзе. І гэта вельмі важна прагаварыць, таму што вельмі часта вы ўжо звярталіся да сацыяльных сетак, іх часам карысна пачытаць. Там вельмі часта з'яўляецца такая спрэчка паміж старой праверанай тысячагоддзямі мадэллю абсалютнай улады біскупа, ну поўнай улады біскупа, так, і паміж так званай мадэллю сінадальнасці, якая, ну, ёсць дае пытанне ў многіх тэолагаў, скажам так. Ясна, тут разабраліся. Окей, цяпер пераходзім да пакарання. Што можа зрабіць ксёндз біскуп Олег Буткевіч тым ксяндзам, якія адмовяцца выконваць яго рашэнне? Ну, гэта ўжо справа. Тут, понятно, не будзе ніякага пакарання, гэта сентэнцыя. Тут, напэўна, пакаранне будзе. Калі будзе рэферэнда сентэнцыя, больш таго, я нават не думаю, што будуць нейкія цэнзуры за гэта. Усё ж такі, нават, ведаеце, цяжка уявіць, трэба, каб быў прэцэдэнс, я думаю, у гэтай сітуацыі, бо, ну, права не таго, я думаю, ксёндз біскуп выдаў гэты дэкрэтку кагосьці пакараць. Не, канешне, не. Але гэта проста даволі цікава. Вось ёсць акт улады дыяцэзіяльнага біскупа. Гэта мог быць які заўгодна дэкрэт, насамрэч. Не абавязкова літургічны, проста яно так супала. І нейкі ксёндз упарта адмаўляецца яго. Ну, калі упарта трэба, ёсць першы напамін, ёсць другі напамін. Вось, пасля могуць быць санкцыі якія-небудзь. А што тут максімальна можа быць прадугледжана? Выдаленне сану за такое ж не будзе? Не, такого выдалення стану не будзе, таму што выдаленне з духоўнага стану это вельмі паважнае пакаранне, якое па сутнасці кангрэгацыя толькі робіць, біскуп то не зробіць. Вось гэта ўсё не, ну максімальна, калі ўжо зусім упартасць будзе, можа суспендаваць будзе святара, ну але это ўжо суспенза гэта забарона служэння, забарона выканання ўсіх альбо некаторых актаў улады пасвячэння, калі так дакладна сказаць. Вот. Ну, кажу, гэта будзе залежаць ад біскупа, будзе залежаць ад сітуацыі, будзе залежаць ад абставіны, якіх это што адбылося. Вось адна справа, калі ў святарнікі у глухой вёсачцы сей там две бабкі, там балюстраду не пабудаваў, ну там. Ну ясна. Іншая справа. Можа быць справа перанясення на іншую парафію, напрыклад, таксама як пакаранне. А ёсць практыка выдалення святара з дыяцэзіі? Нібыта ж няма. Кажуць, што святара немагчыма. Ну, святар не можа быць так званы вагус, то есть не можа быць святар без біскупа. Блуждающий вагус. Блуждающий, да, то есть он не можа быць, то есть он, ну, біскуп не можа святара, скажем так, выдаліць з дыяцэзіі. Ён можа распачаць працэс выдалення з духоўнага стану, это ўжо намного паважнейшая справа. І для гэтага павінна быць прычына, напэўна, то, што баляскі не пабудаваў. Ну, гэта ясна. Это за вельмі цяжкія злачынствы робяцца. Вось, поэтому, ну, і гэта, скажем так, я размаўляла з адной дзяўчына, якая працуе HR-менеджерам нейкай там фірме, спецыялістамі, як вы ў касцёле, вучылася вельмі многае, ўсё, як вы ж не можете чалавека выгнаць з працы. Можна парафію перавесці, але што ён дыяцэзі застанецца. Ну, сапраўды, як? І што за тым рабіць? А як сапраўды? Жыць? Вымушаныя, значыць, людзі ў касцёле. Просто глядзіце, з біскупам прасцей. Папа можа ўзяць якогасьці біскупа і адправіць евангелізаваць Кыргызстан. Там тоже не так все просто с Кыргызстаном. Сапраўды? Так, и біскупа тоже не так просто отправить в Кыргызстан. Але, ну, тэарэтычна гэта магчыма даволі лёгка. Тэарэтычна магчыма, канешне, вось, ну, але у Кыргызстане таксама людзі жывуць, вот. Не, ну, ясная справа. Я гэта прыклад навеяла некаторымі такімі серыяламі сучаснымі, якраз на ватыканскую тэматыку. Там быў такі папа, які усіх рассылаў, каго на Аляску, каго нунцыям у Кабул, гэта там так гучала, каго яшчэ кудысьці. Але тэарэтычна, я так разумею, што глобальна найцяжэйшыя выпадкі нейкіх страшэнных злачынстваў з пункту гледжання дыяцэзіяльнага духавенства, яны
вырашаюцца праз выдаленне з духоўнага стану. стану. Тады ўжо кангрэгацыя веравучэння это робіць часцей за ўсё такія злачынствы. А на дэцызіяльным узроўні гэта суспенза толькі. Суспенза, можа быць экскамуніка, ну звычайна для святароў тады Добра. суспенза. Ну тады працягнем тэму пакаранняў, а апошняе, што мы прагаварылі ў мінулы раз, быў пералік тых людзей, якія не падлягаюць Да, які зусім не падлягаюць ніякаму пакаранню. 16гадовыя, по-моему, так? Да, до 16 гадоў. Вось. Але цяпер скажем сітуацыя, калі пакаранне павінна быць паменшана. Зноў такіх сітуацый будзе даволі многа. Вось. То есть чалавек падлягае пакаранню, калі ўчыніў нейкія злачынствы, але пакаранне павінна быць павінна. То, што можа быць на разгледжанні суддзі, толькі павінна быць паменшана. Да? Гэта той, хто зноў-такі меў хто быў пазбаўлены ўжывання розуму за ап'янення або іншага падобнага псіхічнага разладу, якое можа было паставіць яму віну. Значыць, у касцёльным праве адрозненне ад свецкага ап'янення з'яўляецца змякчаючай акалічнасцю. Так. Там яшчэ будзе адцягчаючае адно абстаяцтва, таксама звязана, але пакуль што на гэтым становімся. Да? Вось. Далей, пад уплывам моцнага запалу, які не цалкам вызначыў і стрымаў здольнасць да прытомнага суджэння і згоду волі, хіба што сам запал быў выкліканы і падтрыманы дабравольна. Ну, такі, па сутнасці, это эфект. Па сутнасці, это эфект. Да? Далей, непаўналетні дасягнуў 16гадовага ўзросту. Да, то есть 16 до 18. Такое, так? Той, хто дзейнічаў пад уплывам моцнага страху, нават моцнага толькі адносна, або па неабходнасці ці з-за паважнай нязручнасці, калі злачынства было па сутнасці дрэнным, прынесла шкоду іншым. Мы казалі, калі сам учынак не быў дрэнным і не прынёс шкоду іншым, таксама быў страх, тады наогул вызваляецца з пакарання. Але калі ўсё ж такі сам учынак па сабе быў дрэнным, ну тады пакаранне павінна быць паменшана, калі было. Тым, хто дзейнічаў законным чынам абараняючы сябе або іншага ад несправядлівага агрэсара, але не захаваў належную стрыманасць. То есть у першым, калі захаваў належную стрыманасць, то зусім няма пакарання, калі не захаваў, тады пакаранне павінна быць паменшана. Да? Тым, хто дзейнічаў супраць таго, хто цяжка і несправядліва правакуе. Цікава. Так, напрыклад, так. То есть правакацыя, да? Той, хто не па сваёй віне не ведаў аб тым, што дадзенага закона ў прадпісанні далучана пакаранне. То есть не ведаў, што ёсць пакаранне. Да? Вось. Але, пачакайце, ён не пазбаўляецца. Пакаранне павінна быць паменшана. А не пазбаўлена ўвогуле? Не, чакайце, яшчэ не ўсё. Але, калі ў гэтых абставінах, ва ўсіх, пра якія мы кажам, ёсць пакаранне лята сентэнцыя, то яно адмяняецца. То есть, як сітуацыя выглядае, да? То есть, калі ёсць за гэты чын, то, што мы казалі пра аборт, я мінулым разам узгадваў сітуацыю, да? То есть, хтосьці можа не ведаць, што з гэтым пакараннем звязана, што гэтым злачынствам звязана пакаранне. Ну, ведае, што это дрэнна рэч, трэба пайсці паспавядацца, можа, і ўсё. Ну, і па сутнасці, я кажу, савецкія часы, дзяўчаты вельмі часта, жанчыны пра гэта не ведалі. Магла быць такая сітуацыя, да? І так яны пра гэта не ведалі, то пакаранне, па сутнасці, павінна быць паменшана, наогул. Але так, як за гэта пакаранне лята сентэнцыя, то есть, скажем, аўтаматычнае пакаранне, то яно аўтаматычна здымаецца. Ну, бо ў лята сентэнцыі нельга паменшыць. Яна альбо ёсць, альбо і няма. Там або экскамуніка, або нічога. Ну да, поэтому нічога. О, як? Да. А калі спрэчнае пытанне? Вось касцёл міласэрны, не. Тады павінна быць паменшана, калі пакаранне ферэнда сентэнцыі. Але павінен быць суд, выходзіць. Тады ўжо суд, альбо працэс можа быць правесці, альбо адміністрацыйны працэс, або біскуп сам можа правесці, там уже пару. Просто як вызначыць, якое з двух? Ну, вось глядзіце, чалавек робіць злачынства, якое цягне за сабой пакаранне лята сентэнцыя. Ой, прабачце мне, што я пастаянна гэта прыгадваю, але ну просто класны прыклад. Лефевр рукапакладае без дазволу папы 4 там ці колькі 4 біскупаў. Лята сентэнцыя экскамуніка. Потым ён кажа, што ён там баяўся, нерваваўся, быў у стане афекту. Ну, наўрад ці каталіцкі біскуп не ведаў, што за гэта ёсць пакаранне. Вот і ўсё.
Поэтому тут ніхто каталіцкага біскупа не будзе звальняць да пакарання, таму што біскуп нават калі не веду, то это будзе яго касяк ягоны, скажем так, то есть ён вінават у гэтым, то есть это не будзе няведанне такое нявіннае, як у дзяўчыны, якая сапраўды закончыўшы савецкую школу магла не ведаць, што з абортам звязана. Пакаранне. Гэта можна паверыць. А тое, што ксёндз прыходзіць і кажа, што не ведаў, што не здраджвае таямніцу споведзі, ну твои праблемы, калі не ведаў. Хіба што ксёндз быў п'яны. Ну тут уже таксама ёсць там дзе лята сентэнцыя, ну тут але тут павінна быць это п'янства, там ёсць яшчэ ўмовы. Цікава. Ну, але калі, напрыклад, глядзіце, як можа быць, біскуп можа захварэць псіхічна. Крый Божа, але бывае. Яго ж ніхто не выдаліць з духоўнага сану. Але могуць забараніць удзяляць сакрамэнты, пасвячэння, напрыклад. А калі яго штось такое кшталту, ведаеце, і такія параксізмальныя разлады, калі ён, у прынцыпе, адэкватны, але часам накрывае там раз на некалькі месяцаў. Ну, для гэтага праводзіцца працэс. З працэсу, якія, скажем так, удзельнічаюць адпаведныя спецыялісты, лекары, понятно, што ва ўсіх гэтых псіхічных станах гэта не ксёндз вырашае, не біскуп. Ну так, я таксама хацеў спытаць. Гэта вырашаюць спецыялісты. І можна ў касцёльны суд, калі спецыяліст не супраць, запрасіць якога-небудзь каталіцкага псіхіатра? Так, конечно. І так робіцца у паважнай справе, потому што я як святар не магу сказаць, чалавек хворы ці не хворы, адкуль я ведаю. Ён пры мне там можа невядома што паказваць і расказваць, а для гэтага патрэбен спецыяліст. Поэтому касцёльныя суды карыстаюцца спецыялістамі ў розных сферах, ну, перадусім псіхіатрамі, псіхолагамі і гэтак далей. А калі вось чалавек адмаўляе тое, што грубо кажучы, калі ў чалавека з'яўляецца сітуацыя, калі ён падлягае пакаранню ляты сентэнцыя, яму пра гэта кажуць, бо ён мог не ведаць, то тады ён можа прыйсці ў касцёльны суд ці там да біскупа, прад'явіць прэтэнзіі, што пачакайце, у мяне ёсць такія-то змякчаючыя акалічнасці, ўжо тады павінен прайсці працэс, я правільна разумею? Не, тады калі пакаранне ляты сентэнцыя, то яго наогул няма. О, як? Калі ляты сентэнцыя на поўнасцю... У гэтых выпадках здымаецца цалкам. Поўнасцю здымаецца, поўнасцю. Але ж павінен адбыцца нейкі працэс, інакш як мы будзем ведаць, і гэтыя абставіны былі ці не было? Спакойна. Напэўна, перад біскупам тады, да. Залежыць у справу, разглядае, якая справа, ці это біскуп, ці это суд касцёльны. У любым выпадку, калі ёсць такія абставіны, ёсць пакаранне ляты сентэнцыі, аўтаматычна ўсё пішецца дэкрэт, ўсё няма ніякага пакарання. Калі это ўсё-такі пакаранне ферэнда сентэнцыі, то яно павінна быць паменшана, да? То есть, калі, напрыклад, там гаворка ідзе аб экскамуніцыі, ну, то можа быць якое-небудзь заменена, не ведаю, там, якім-небудзь пакаяннем ці чымсьці іншым, там, рэкалекцыямі, там, ці чымсьці такім. Грубо кажучы, сітуацыя. Каталіцкі ўрач меў праблемы ў сям'і цяжкія, гінеколог, пачаў злоўжываць алкаголем і ў алкагольным запале здзейсніў аборт, яшчэ крымінальны. Потым ён паслухаў нашу праграму, даведаўся, што гэта злачынства, якое цягне за сабой экскамуніку ляты сентэнцыя. Яму трэба прыйсці да каго? Да каноніка пенітэнцыярыя, да біскупа? Ну, спачатку, скажу. Ну, тут справа якая пагляда. Ну, калі захоча, можа да біскупа прыйсці. Калі нету па сутнасці споведзі сакраментальнай, то можа хапіць у гэтай сітуацыі. Ну, просто аборт, вось, разумееце, папа Францыск... Ну, да. Але, всю сістэму. Але, можа, дзякуй Богу, што так ёсць. Не, ну, дзякуй Богу, што так ёсць, таму што, ну, як цяпер зноў на пачатку Вялікага посту дэкрэты місіянера міласэрнасці святы Отец даў, у Расіі ёсць 2 святары, ну, я прачытаў зноў у сацыяльных сетках, як ведаю, добра. Вось, ну, і там распісана, ад якіх грахоў яны могуць, то есть яны могуць адпускаць тыя грахі, якія зарэзерваваны на апостальскай сталіцы экскамуніка. Так. Ну, такія грахі. Удзяленне сакраменту пасвячэння біскуп без згоды сталіцы апостальскай. Знайдзі ў Расіі такого чалавека, які гэтым зграшыў, не? Ці, напрыклад, прафанацыя найсвяцейшага сакраменту. Ну, тут можа штосьці быць часамі. Фізічны прымус у адносінах біскупа Рыма. Але пачакайце, чыста гіпатэтычна, у такой сітуацыі, вось зараз, я не ведаю, бо яшчэ паслухаюсь, не дай Бог, але ладно, тэорыя права – гэта тэорыя права. Значыць, некаторыя місіянеры могуць адпускаць грахі, які зарэзерваваны за апостальскай сталіцы. Місіянер міласэрнасці. У Расіі ёсць 2 місіянеры міласэрнасці. У Расію прыязджаюць якія-небудзь біскупы каталіцкія,
робяць акт хератоніі на біскупа кагосьці. Пасля гэтага тэарэтычна яны могуць дайсці да бліжэйшага місіянера міласэрнасці, паспавядацца і ўсё. Ну, скажем так, сегодня у Куры была дискуссия на эту тему. Ну, просто, калі б Лефевр жыў у Расіі... Не трэба далёка Цяпер. ехать, теперь проблема с Китаем. Дарэчы. Ну, вось, поэтому далёка ездить не трэба. Ну, але праблема з Кітаем, яна ўцягнутая ў міждзяржаўную палітыку, будзем шчыра казаць. Ну, але таксама ёсць пытанне удзялення сакраменту пасвячэння біскупам без згоды. Ну, это уже, кажу, не будзем это ўлазіць, это уже такія... Ну, мяне, чаму я пачаў гэты прыклад з п'яным урачом, груба кажучы, калі вы даведаліся, што вы былі экскамунікаваныя, так? Але вы не ведалі пра гэта, тады вы не можете быць экскамунікаваныя. А вось яно што. Касцёл міласэр, не трэба тут нічого шукаць. Прадумалі. Касцёл сапраўды гэтыя справы вельмі моцна. Поэтому яшчэ раз паўтараю, каб у касцёле быць пакараным, трэба вельмі пастарацца. Вельмі моцна пастарацца. Гэта ўсё ж такі, кажуць, тэма можа і цікавая, вось, але дзякуй Богу, што не шмат выкарыстоўваецца, бо ўсё ж такі Бог міласэрны, касцёл міласэрны. І ён чакае на вяртанне грэшніка, як бы там не было. Якія брахі чалавек не здзейсніў, якія злачынствы, ўсё ж такі, ну, варта было, каб трошкі гэта ўсё. А вось цікавае пытанне таксама з кананічнага права. А куды прыпісаць людзей, якія з'явіліся ў выніку гэтай сітуацыі? Кітайскай, напрыклад, ці лефеврыскай, куды прыпісаць тых біскупаў, калі, напрыклад, пытанні будуць да канцы ўрэгуляваныя там і там? Ну, даць ім тытулярную кафедру ці як? Прыпісанне біскупа такое тэма, пытанне немножко, бо біскупы належаць да калегіі біскупаў, бо не належаць да калегіі біскупаў. Гэта пытанне. Так що у нас прыпісан да дыцэзі ці не дыцэзі? Біскупы належаць да калегіі біскупаў, і мы кагосьці можам прызнаваць біскупам, але не належачым да калегіі біскупаў. Напрыклад, праваслаўных. Напрыклад, праваслаўных біскупаў, да? То есть сакрамент пасвячэння не маюць, мы іх, скажем так, прымаем як біскупаў, але яны не належаць да калегіі біскупаў, паколькі не знаходзяцца ў камуніцы з святым айцом. Вось, думаю, тое самае, штосьці падобнае будзе і тут. Але тытулярная кафедра не абавязкова павінна быць у чалавека, у біскупа, не? Ну, выпадала, каб была б. Біскупам чагосьці. Такі пытанне не ведаю, як Лефевр іх, скажем так, рукапалагал, што он ім даваў такую кафедру. І ён нічога не даваў. А ён меў такую ладу? А меў ладу пасвячаць? Сакраментальную? Не, ясная справа, што не меў, але... Ну, поэтому... Ну, Лефевр, ладно, з Лефевром там ўсё там складана, з Кітаем значна больш проста. Значыць, кітайскія біскупы, ну, груба кажучы, калі уявіць, што камунізм у Кітаі абрынуўся, і сітуацыя ўрэгулявалася, то ім проста іх нейкім чынам павінны прызнаць? Мне кажу, это уже справа дыпламаты. Нейкім чынам святая. Ну, часцей за ўсё, конечно, нейкім чынам прызнаюць. Ну, ясна. А у нас што была Кацярына Магілёўскую архідыцэзію заснавала. Ну, в прынцыпе, так. А што, тое самае было? Тое самае. Апостольская сталіца павінна была неяк прызнаць біскупаў, ну, што рабіць? І, груба кажучы, калі нашы праваслаўныя браты вернуцца ў поўную еднасць, то іх таксама нейкім чынам, хутчэй за ўсё, усіх, хто ёсць, прызнаюць, дадуць ім нейкія кафедры, ну, тыя ж самыя. Могуць быць тыя самыя. Ну, фактычна, можа быць проста дэкрэт аб тым, што вось гэтыя кафедры тыя ж самыя, што былі ў іх у межах іх праваслаўных структур, цяпер грэка-каталіцкія. Ну, толькі, ну, можна і так сказаць. Ну, гэта зноў-такі гіпотэза, такой, думаю, што мы дойдзем вось на нашым жыцці. Так. Цікава, але, ну, окей, з пакараннямі, значыць, далей. Гэта тыя, якія змяншаюцца. А змяншаюцца ў якой ступені? Гэта прапісана? Не, павінны быць зменшаны. Просто павінны быць зменшаны. Просто менш чым? Менш чым. Калі прапісана штось, ну, понятно, тут не пенітэнцыярная сістэма, скажем так, дзяржаўная, дзе там ад 3 до 7, да? Грубо кажучы. Тут, напрыклад, экскамуніку, як экскамуніку паменшыць, ну. То есть не забараніць усе сакраманты, да, прыняць. Да інтэрдыкта, можа быць. Ну, але інтэрдыкт там уже больше датычыць акту ўлады кіравання, да? То есть хто штосьці можа, ну, такія ўжо, скажем, вельмі рэчы спецыфічныя, звычайна, альбо ёсць, альбо няма, то есть уже касцёл. Але ёсць сітуацыі, калі не дзейнічае гэтае вось права на памяншэнне альбо наогул ліквідаванне пакарання, калі, кажам, то есть няведанне только калі чалавек сам вінаваты ў гэтым, то есть звычайны святар, калі скажа, што не ведаў, так, таксама ап'яненне і іншы псіхічны разлад, калі ён быў спецыяльна выкліканы для здзяйснення злачынства. Грубо кажучы, для смеласці.
То есть одна справа, калі чалавек просто кажам про п'янага врача, грубо кажучы, перапрашаю ўсіх лекараў, ну але вот прыклад які быў, да? Вось калі ён ну так сталася, выпіўшы быў там, ну то есть тут усяго разам навалілася, ну ёсць як ёсць такая сітуацыя. Конечно. А іншая сітуацыя, калі ён спецыяльна выпіў для таго, каб пайсці зрабіць грэх. Злачынства, не? Ясна. Тогда тут уже нельга. Аналагічна да іншых псіхатропных рэчаў. Так, абсолютно да іншых рэчаў. Да? То есть, калі ты быў у стане ап'янення, ну трудно быў, да, гэта касцёл зноў такі міласэрны нейкім чынам, то ўсё права. Але калі ты спецыяльна пайшоў, выпіў ці наркотыкі ўзяў ці штосьці іншае, для того, каб здзейсніць, тады ўжо гэта не. Гэта, але яшчэ могуць быць сітуацыі, калі, ну, зараз закончу, калі пакаранне можа быць пабольшым. То есть ужо касцёл не гаворыць, што павінна быць пабольшым, толькі можа быць пабольшым. Раскажыце. То есть тут ужо, глядзіце, калі паменшыць пакаранне, яго трэба паменшыць, абавязкова. Калі пабольшыць, можна пабольшыць. Як можна пабольшыць экскамуніку? Ну, напрыклад. На таго, хто пасля асуджэння або аб'яўлення пакарання працягвае здзейсняць злачынствы, так што на аснове абставін, якія гэтаму спадарожнічалі, можна разумна выказаць здагадку ад яго дрэнным намерам. Груба кажучы, рэцыдзіў. Да? Ну, як, напрыклад, калі да нейка там за тую самую прафанацыю там была экскамуніка, то пабольшыць можа да выдалення з духоўнага стану, калі гэта духоўна. А калі гэта свецкі, да чаго можна экскамуніку пабольшыць? Ні да чаго? Ні да чаго. Значит, уже больше не процедуры выдалення з касцёла, в прынцыпе, ж няма. Няма. Не? А процедура афіцыйнага прызнання еретыком, ці такога таксама няма? Ёсць злачынства, ўсё. Ясна. То есть першы рэцыдзіў, другое. Хто для таго, хто узведзены ў пэўную касцёльную годнасць, або на таго, хто злоўжываў сваю ўладу для здзяйснення злачынства. Якраз прыклад Лефевра. Так, напрыклад. Да? І на вінаватага, які ведаючы пакаранне, наўмысна прадбачыў выдах здарэнняў, аднак не прыняў мер прадухіленні, як бы гэта зрабіў іншы чалавек, да? Іншы разумны чалавек. Ну, напрыклад. Напрыклад. Ну, то есть, калі хтосьці ведаючы пакаранне, які ведаў, што ёсць за нейкае ненаўмыснае злачынства, прадбачыў, што можа быць здзейснена штосьці недобрае, але нічога для гэтага не зрабіў. Не. Ой, ну, напрыклад. У вас ёсць святар, які дзіўна, вы біскуп, у вас ёсць святар, які дзіўна сябе паводзіць перад імшой, і вы яму не сказалі, пастой у харавым убранні там... Ну, штосьці такое, напрыклад, ведаю, альбо, напрыклад, прыходзіць выпіўшы. Святар прыходзіць выпіўшы. Напрыклад, прыходзіць, і я, напрыклад, ці як сабрат святар, ці як біскуп, гляжу, што, ну, ведаючы, што ён можа пайсці проста святую мшу. Понятна, што яна будзе сапраўдная, вось, ну, але ж будзе недастойна. Будзе недастойна, і, напэўна, п'яны святар не павінны цэлебраваць. Вось, ну, калі я нічога не сказаў, да, то за гэта таксама... Але вы не маеце акту ўлады над ім прамой. Ну, прамой не маю, але як біскуп маю, напрыклад. Ага, як біскуп маеце. Напрыклад, маю, тады не. Цікава. Альбо пробачным вікарыем, там тоже прамой не мае, ну, але заўсёды сказаць можа. То есть такія сітуацыі, каб это самае. І калі у гэтых выпадках прагледжана пакаранне лята сентэнцыя нейкая, то да гэта яшчэ можа быць дададзена нейкае пакаранне, альбо пакаянне, альбо там пакута якая-небудзь. Гэта ёсць павелічэнне. Гэта павелічэнне пакарання будзе. Вось, гэта такія вот сітуацыі. Вось, нам гукарэжысёр паказвае, што ўжо трэба заканчваць. Так, Алес, дзякуй шчыра ўсім за ўвагу. Будзем працягваць пакаранне. Калі штосьці адбудзецца, ці вы дашлеце пытанне, будзем іх разбіраць. Неяк так кожная перадача, ўжо якая 4-я ці 5-я, што спачатку пытанне паўперадачы, потым тэма. Ну, але Олег Буткевіч сапраўды рэзанансны такі дэкрэт выдаў, трэба было гэта абмеркаваць. Нагадваем, што дэкрэт яго эксцэленцыі Олега Буткевіча біскупа Віцебскага з'яўляецца сапраўдным і абавязковым для выканання для прэсвітараў Віцебскай дыяцэзіі. А з вамі быў Кодэкс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. З Богом, паважаныя радыёслухачы, ютуб-гледачы, жадаем вам перажыць навяртанне гэтага вялікага посту. З Богом. З Богом. Вы слухалі перадачу «Кодэкс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем